Шановная громада, хочу пачаць свое віншаванне навагодняе з слоў нашага беларускага чараўніка Малі Іваныча. Надышоў снежань, час чараўніцтва, цудаў і ўсяго самага найлепшага. 2020 год быў вельмі складаным годам. Коронавірус дакрануўся амаль кожнага чалавека, кожнай сям'і. Таму патрэбна памянуць усіх тых, хто загінуў у гэтай няроўнай барацьбе з каранавірусам, а таксама тых забітых, якія загінулі ад рук злодзеяў. 2020 год таксама ўскалыхнуў уся Беларусь, яна прачнулася. У нашай Беларусі ў гэтым году жаночы твар. Дзякуючы ім шмат беларусаў атрымалі надзею на лепшыя змены ў жыцці, на будучыню Беларусі, на будучыню сваіх дзяцей. Калі што ў нас не атрымалася ў гэтым годзе, абавязкова атрымаецца ў наступным, 2021 годзе. Пайшоў трэці дзесятак. Шановная грамада, жадаю вам абавязкова, каб было ў вас добрае здароўе, каб вы не хварэлі, каб ніхто са сваякоў, родных, блізкіх не паміраў ад каранавіруса, каб спраўдзіліся нашы мары, каб усё было добра. І напрыканцы я хочу прачытаць верш нашага славутага паэта, які загінуў у 38 годзе у канцлагеры сталіністаў. У 56 годзе быў пасмяротна рэабілітован. Гэта Леапольд Радзевіч. Вось гэны верш. Працуй, Беларусь, на хвалу для людзей. Кажы, Беларусь, сваю праўду смялей. Удар, Беларусь, вешавы гулкі звон. Зары, Беларусь, свой забыты загон. Гэй, скінь, Беларусь, ярму тьмы прошлых лет. Жыві, Беларусь, каб жылі воля свет.